Выцінанка – мастацтва выразання з паперы. Калісьці пашыраны від народнай дэкаратыўна-прыкладной творчасці, потым практычна забыты, але адроджаны і ўключаны ў сучасныя культурныя працэсы. У снежні 2024 года Арганізацыя Аб'яднаных Нацый па пытаннях адукацыі, навукі і культуры уключыла выцінанку ў рэпрэзентатыўны спіс нематэрыяльнай культурнай спадчыны чалавецтва. Каб паразмаўляць пра выцінанку, мы прыехалі ў Маладзечна да народнага майстра Беларусі Лізаветы Чырвонцавай, якая больш за 25 гадоў працуе выкладчыкам у Маладзечынскім дзяржаўным музычным каледжы імя Міхала Кляфаса-Агінскага, зберагае і развівае Маладзечынскую школу выцінанкі. Калі вы не былі на выставах твораў Лізаветы Чырвонцавай, але былі на станцыі метро Кавальская слабада ў Мінску, то дакладна бачылі каваныя падвясныя кампазіцыі, у якіх выкарыстаны матывы яе твораў. Лізавета Чырвонцава з'яўляецца парафіянкай касцёла святога Айцапія ў горадзе Маладзечна, дзе выканала аздабленне табернакулюма. Вернікі неаднойчы таксама бачылі святочнае ўпрыгожванне інтэр'еру касцёла ў стылі выцінанкі. Для Лізаветы Чырвонцавай мастацтва выцінанкі спадчыннае, і яна пераняла яго ад сваёй маці. Якая ж гісторыя беларускай выцінанкі і што ёй аздаблялі нашыя продкі? Якія існавалі сямейныя традыцыі і як стваралася Маладзечынская школа выцінанкі? Выцінанка – дэкаратыўны від мастацтва ў Беларусі. Яна існуе даволі даўно. Даследнікі кажуць, што пачынаючы з 16 стагоддзя. Самыя першыя, узоры выцінанкі – гэта кустодыі. Гэта такая была квадратная форма, такая, нешта ў выглядзе сурвэтачкі, з выразаным прыгожым краем, якая падкладывалася пад сургучную пячаць. Сургуч, ён вельмі моцна праядаў ці паперу, ці што, на што ставілася гэта пячаць, таму гэта як такая яшчэ дадатковая абарона была для пячаткі сургучнай. І гэтыя ўзоры, яны захаваліся, але, на жаль, не ў нашых музеях, а захаваліся ў музеях Украіны, Польшчы і Літвы. Ужо калі разглядаць само па сабе мастацтва выразання, то, канешне, папера, па-першае, было таннае, у 17-16 стагоддзі таму, і, канешне, гэтым займаліся людзі толькі багатыя. Гэта, зразумела, шляхта, гэта духавенства, якое, можа быць, калі перапісывала нейкія кнігі і рабіла афармленне, ілюстрацыі, то ім трэба былі нейкія невялічкія лекалы, якія выразаліся, потым абводзіліся. Менавіта яшчэ і майстры, мне здаецца, другіх нейкіх напрамкаў дэкаратыўна-прыкладнога мастацтва выкарыстоўвалі лекала. Гэта, можа, рэзчыкі па каменю, гэта рэзчыкі па дрэве, то трэба было нейкае сіметрычнае лекала, якое трэба было абвесці, каб зрабіць складаны ўзор. І, хутчэй за ўсё, яны таксама карысталіся менавіта нейкімі такімі падобнымі формамі з паперы выразанымі. Ужо, калі разглядаць менавіта асяродак такі просты, сялянскі асяродак, гэты від, ён з'явіўся ўжо пазней, канечне, даволі позна. Канец 19 стагоддзя, калі ўжо папера была танная, калі можна было прыдбаць даволі за невялікія грошы. Таму менавіта асяродак, інтэр'ер сялянскай хаты, ён вельмі моцна і, можна сказаць, ён стаў другім трошку са з'яўленнем коміна. Калі з'явілася печ з комінам
і пачалі людзі біліць сцены ў хаце, то і вось гэта чыстая белая хата прыгожая, яна патрабавала нейкага такога аздаблення. Чалавеку хацелася аздобіць яго. Гэта можна было зрабіць непасрэдна нейкімі тканымі посцілкамі. Так? Гэта можа быць нейкі там дэкор драўляны. У той жа час вось менавіта з'явілася і аздабленне выцінанкай той самай. Так? Гэта на вокнах нейкія, вось як па-нашаму, ну, то сняжынкі, так? Нейкія круглыя такія выразаныя сурвэтачкі, якія таксама мацаваліся. Ці гэта фіраначкі, выразаныя з паперы. Канешне, самым такім прыгожым месцам у хаце, самым такі сакральным месцам у хаце, гэта быў чырвоны кут ці покуць. Канешне, абразы яны аздабляліся па-рознаму і рушнікамі, і вось менавіта выцінанкамі. Былі такія таксама прыёмы, калі пад шкло падстаўлялі такія папяровыя прыгожыя аб'ёмныя кветачкі. Ці з фальгі, ці з паперы, нейкі роспіс рабіўся таксама вось менавіта. То я так думаю, што можа ў старых недзе хатах і ў старых бабуль можа яшчэ дзе-то і застаўліся вось гэтыя такія упрыгожаныя такія абразы вось менавіта такім чынам. Так? Ну і, канешне, канец 19-го і пачатак 20-го года, можна сказаць, што гэта быў такі росквіт увогуле ўсіх відаў дэкаратыўна-прыкладнога мастацтва, якое сустракалася вось у такім простым народным асяродку. Канешне, ужо з цягам часу 20-е стагоддзе, то, зразумела, гэта было даволі цяжкое стагоддзе. Так? Гэта і рэвалюцыі, і войны, і людзі гублялі сваё жытло, там, гарэлі хаты. Атрымліваецца, што вельмі было складана і цяжка, асабліва пасля Другой міравой, нешта наладзіць гэты быт, неяк тую ж самую хату упрыгожыць, прывесці да нейкага такога стана прыемнага, так, для чалавека. Таму як бы і выкарыстоўваліся вось такія зусім простыя сродкі. І мая матуля, яна як дзіця вайны, яна памятае яшчэ са свайго дзяцінства, як яны вось на кожныя святы яны садзіліся і выразалі з нейкай паперы, такой, якую маглі знайсці, там, ці газеты, ці, можа, нейкую такую паперу без малюнкаў, без надпісаў знаходзілі, ці, можа, якую папяросную паперу. Ну, ўсё, што можна было выкарыстаць, яны выкарыстоўвалі. Яны выразалі і на вокны упрыгожванні, і фіраначкі выразалі. Яна ўспамінала, як яны выразалі на вазоны такія абгорткі таксама з дэкорам, абкручвалі. У іх вялікі быў нейкі старажытны фікус такі, які пражыў, неяк атрымалася так, што ён пражыў гэту вайну. І вось яны гэты фікус яны аздаблялі як бы гэтымі папяровымі карункамі такімі. Усе палічкі аздаблялі карункамі, каб гэта прыгожа глядзелася. Вось. І яна яшчэ памятала з дзяцінства, як яна сядзела, яна была самая такая, відаць, таленавітая, ёй давала мама нажніцы адзіныя ў хаце, яна сядзела, выразала гэтымі нажніцамі, а ўжо браты яны таксама вельмі хацелі, але ж чакалі, пакуль сястрычка там нешта зробе. Но яны мачылі пальцы ў вадзе, ці слюнілі і вырывалі. Таксама такі рабілі вырыванкі, нейкіх звяркоў рабілі, там вырывалі кветачкі і потым здаблялі там ці на вакно, ці яшчэ кудысьці прыклеівалі гэтыя свае вырыванкі, ўжо не выцінанкі. Вось. Ну і калі ўжо я ўспомніла пра сваю матулю, то хацела б і расказаць троху пра яе. Такое даволі такая доля ў яе была складаная, непростая. Яны вельмі моцна і цяжка перажылі, з вялікімі цяжкасцямі перажылі вайну. Вось бацька загінуў падчас вайны, мой дзед. Вось яны засталіся ў 5 дзеці у адной мамы, у бабы маёй. Вось. І таму як бы жылі яны вельмі бедна.
І вось тое, што яны самі па сабе былі вельмі таленавітыя людзі, што моя бабуля, яна была вельмі добрая швачка, яна ткала, яна ўмела вельмі прыгожа вышываць. Яна шыдэлках вязала цудоўнейшыя карункі. Ну, вось яна такая была, вось майстрыха такая сапраўдная. І гэта перадалося і менавіта і маёй матулі. Яна таксама, вось яна казала, я глядзела, як мама робіць, я калі не разумела, я там ціхонечка там магла там распусціць, паглядзець, як гэтыя там пецелькі ці што там зроблена, потым уже зноў зрабіць па гэтаму абразцу. Вось, і яна ўспамінала, як мама ёй казала, што ты вось бачыш, калі хтосьці робіць нешта прыгожае, ты глядзі і запамінай, як яны робяць. Ціхонька, ты не паказвай, кажы віду, што, ну, што ты там уже прыглядаешся. Ну, вось ты так вось краем вока глядзі, але ж запомні, як вось чалавек робя, і як ён робя, як ён дакладна это, і зрабі яшчэ лепш. Вось яна як бы такая вось была ў яе, што вось ты ціхонька паглядзі, як робіць чалавек, і зрабі яшчэ лепш. Вось. Ну, таму матуля, яна такая была вельмі творчая асоба. Хаця яна скончыла БГУ на географа, яна была настаўнікам геаграфіі, але вось творчасць і мастацтва яе не пакідала. Яна вельмі хацела паступіць у нейкую мастацкую вучэльню, але ну, наколькі я памятаю, як яна казала, што там відаць, то ли не было стыпендыі, то ли гэта было вельмі далёка, но ёй было складана па фінансавым нейкім рэчам, і там вось менавіта быў выбар менавіта Мінска і гэта БГУ. Але ж яна малявала заўсёды, яна малявала як умела, яна вучылася вось менавіта па нейкіх кнігах, яна заўсёды штосьці рабіла рукамі, яна вышывала, яна шыла ўсе сабе строі, і ўсе дзівіліся, адкуль у яе такія прыгожыя там сукенкі, такія прыгожыя спадніцы, такія блузкі, яна ўсё гэта рабіла сама сабе. Вось. Ну і ўжо у недзе в 70-х, 80-х годах таго стагоддзя яна пачала займацца лялькай льняной, яна рабіла з лёну, з валакна лялек, і яна як бы стала майстрам. Раней гэта быў таксама саюз мастакоў, і пры ім было такое як бы аддзяленне менавіта майстраў народнай творчасці. Вось, яна стала сябрам гэтага саюза. Вось, і яна займалася менавіта такой рэканструкцыяй касцюмаў нацыянальных, такіх народных касцюмаў. Вось, яна сябравала з Міхасём Раманюком, і яны заўсёды абмяркоўвалі, як зрабіць там той нейкія нюансы. Вось, ну, такая была як бы супольнае такое сяброўства, і заўсёды як бы яна расказвала, калі вярталася з Мінска, яна заўсёды расказвала, што як вось што казаў, што на што звяртаў увагу. Ну і пасля яна скончыла завочна ўжо мастацкі інстытут у Маскве, і потым яна пайшла ўжо працаваць наш маладзечанскі камбінат народнай творчасці. А потым ужо ў 85-м годзе яе запрасілі ў мастацкую школу, нашу маладзечанскую мастацкую школу, і прапанавалі весці прадмет дэкаратыўна-прыкладное мастацтва, так як яна была майстрам народнага мастацтва. Але, канешне, калі яна прыйшла, то ніякіх матэрыялаў не было. Так, не падрыхтавана было, там ні саломы не было, ні тканіны, ні нітак, нічога, што можна было штосьці з дзецьмі рабіць. І гэта было трэба зрабіць за кароткі нейкі час. Вось, пачынаўся ўжо навучальны год. Ну і вось яна ўспомніла пра вось гэту выцінанку,
пра выцінанку, якую яна рабіла ў дзяцінстве з сваімі братамі. І так як яна, канешне, цікавілася заўсёды мастацтвам, яна памятала вось менавіта яшчэ і вобразы сілуэтнай выцінанкі, якой занималіся многія такія таленавітыя пісьменнікі. Вось, яна вырашыла, што неяк вось можна гэта спалучыць, так, вось такую як бы сілуэтную выцінанку і выцінанку такую простую народную. Яна пачала нейкія такія эксперыменты з дзецьмі. Дзецям, канешне, вельмі спадабалася гэта, бо гэта было проста, так, гэта папера, гэта нажніцы і больш нічога, так. Ты складаеш гэты ліст паперы, выразаеш нейкія там выразкі, дзюрачкі, разварачваеш і атрымліваецца такі цуд, так, нешта такое незвычайнае, нейкі такі прыгожы дэкор ажурны. І яны адразу, канешне, вельмі моцна эксперыментавалі, можна сказаць, так, яны эксперыментавалі, гэта было нешта накшталт вітражу. Гэта былі нейкія формы сілуэтнага выразання. Гэта была толькі такая вельмі традыцыйная як бы выцінанка, так, вось, якая вельмі проста робіцца, так, ці складаецца гармонікам і выразаюцца дзюрачкі, атрымліваюцца карункі, калі мы разварочваем, ці гэта вось квадратны ліст складваеш, выразаеш і атрымліваецца ці квадратная форма, ці круглая, вось, ці гэта проста нейкія такія выявы, якія напапалам ты складваешся, такая люстэркавая, так, сіметрычная выцінанка, які раскладаеш, і атрымліваецца две стараны падобныя адзін на другую, толькі ў люстэркавым, як бы таком, у люстэркавай сіметрыі. Вось. І у той час у мастацкай школе працаваў знакаміты беларускі графік Юрій Павлович Герасименко-Жизнеўскі. Ён вельмі любіў народнае мастацтва, ён вельмі гэтым цікавіўся. Гэта быў такі чалавек, які, можна сказаць, ну, недаацэнёны зараз. І гэта быў такі філосаф, можна сказаць, такога, ну, такого вельмі высокага такога плану. І калі ён вось убачыў гэты эксперыменты Вікторыі Мікітаўны, ён яе падтрымаў. Ён сказаў, што гэта вельмі такая цікавая тэма. І ён таксама памятаў з дзяцінства, што вось людзі проста рабілі гэтую выцінанку. І яны пачалі як бы абмяркоўваць, як зрабіць такую як бы як методыку выкладання, вось менавіта нейкую зразумелую, панятную такую сістэму выкладання вось гэтай выцінанкі, так, вось мастацкага выразання, але каб яна мела пад сабой такія, ну, што не на ёсць, такія старажытныя нейкія формы, так, вось якія прысутнічалі ў традыцыйным мастацтве беларускім. І можна сказаць, што яны прыдумалі такую канцэпцыю вось гэтай школы, такой школы выцінанкі. Што, па-першае, трэба вучыць не толькі нейкім, ну, тэхналагічным нейкім прыёмам, але каб чалавек ведаў, што ён робіць і для чаго ён гэта робіць. Яны пачалі з вывучэння старажытнай сімволікі, якая прысутнічае ў кожным арнаменце традыцыйным. Яны разглядалі не толькі арнамент беларускі традыцыйны, але і сімволіку такую сусветную разглядалі, так, старажытную. Яны шукалі розную літаратуру на гэтую тэму. Як бы, ну, атрымліваецца, што вось Вікторыя Мікітаўна, яна паглыбілася даволі, ну, з таким, з цікавасцю і з таким, як бы, уже поглядам сапраўднага такого выкладчыка, што каб падрыхтаваць, як бы, чалавека да стварэння нейкага твора, трэба яму даць яшчэ і тэорыю. Не толькі як бы практыку, але і тэорыю. Таму як бы вось менавіта вучням яны адразу расказвалі нейкія прыёмы, нейкую семантыку вось гэтых простых выразак, вось вобразы гэтыя сімвалічныя, што яны абазначалі, так, як яны разглядаліся у такую даволі старажытную эпоху язычніцкую, потым як яны разглядаліся ўжо ў эпоху
хрысціянства. Ну, атрымліваецца, што вось, ну, даволі глыбокі такі пласт быў падняты менавіта такога характара семантычнага, сімвалічнага вось гэтых вобразаў і асобных элементаў. Вось менавіта пачалі яны з такіх даволі простых рэчаў, так, што вось што ёсць там круг, так, што ёсць там ромб, што ёсць крыж. У розныя як бы часы гэта па-рознаму ўспрымалася людзьмі. Вось. І потым, канешне, ўжо больш складаныя вобразы, яны выходзілі на больш складаныя вобразы, на сімволіку вобразаў. Вось. Канешне же, самае асноўнае, самае галоўнае гэта было то, што наша традыцыйная беларуская культура мае вельмі старажытныя корні, вельмі багатую як бы культуру саму па сабе. І менавіта на ёй і будаваць ну, як бы усю гэту і методыку, і атрымліваецца вось менавіта ўспрыняцце гэтага віда мастацтва. Таму адразу яны выразалі нейкія простыя рэчы, так, вось такую традыцыйную выцінанку, якая там рабілася як утилітарная нейкая рэч. Так, гэта вось і сурвэткі, карункі там, і нейкія там, ну, вось аздабленне нейкае для рэчаў. А потым яны ўжо пачалі выходзіць на, ну, на нейкую такую, можна сказаць, кампазіцыю станкавую. Так, вось, калі ў кампазіцыі мы ўжо бачым нейкі вобраз. Вось, і гэты вобраз кожны вучань, ён павінен быў патлумачыць, што ён хоча сказаць гэтым вобразам, што гэты вобраз азначае. Ну, атрымліваецца, што гэта ўжо больш такая была складаная праца і, канешне, больш глыбокая па свайму зместу. Гэта не проста нейкія кветачкі прыгожыя, гэта ўжо была нейкая тэма, на якую вучань рабіў такую кампазіцыю, сваю работу. Вось. Ну і у 95-м годзе атрымліваецца так, што адкрываецца аддзяленне дэкаратыўна-прыкладнога мастацтва пры музыкальным каледжы імя Агінскага ў горадзе Маладзечна. І туды яе таксама запрашаюць, вось менавіта быць загадчыкам гэтага аддзялення. І яна прыходзіць ужо з гэтай методыкай сваёй, так, плюс, канешне, яна рабіла праграмы і па солому пляценню, і па саламянай аплікацыі, і менавіта вось па тэкстылю. Гэта была як бы яе ідэя, якая, можна сказаць, ну, была такая эксклюзіўная. І ўжо на аснове яе нейкіх вось методык і вось гэтых такіх першых гэтых праграм ўжо пабудавалася потым і ўвогуле вось это выкладанне прадмета работы ў матэрыяле. Ну і з яе такой лёгкай рукі і з яе такіх намаганняў пачалася вось менавіта маладзечанская школа выцінанкі. Гэта выцінанка, она паступова стала квітнець і развівацца менавіта на базе маладзечанскага музычнага каледжа імені Агінскага. Нашы навучэнцы, якія ўжо выпускаліся, яны раз'язджаліся амаль па ўсёй Беларусі, і таксама яны ўмелі рабіць гэту выцінанку, яны ўжо разумелі гэтую методыку і прынцыпы выкладання выцінанкі. І часцей за ўсё яны працавалі таксама ў школах, у мастацкіх школах, у звычайных школах, у нейкіх навучальных установах такого дадатковай адукацыі. Вось. І таму яны вучылі ўжо дзетак. Атрымліваецца, што нашых навучэнцаў, якія як бы па ўсёй Беларусі, то вельмі многа. І таму як бы выцінанка вось яна і набыла, можна сказаць, такі статус ужо даволі такі знакаміты, так, што ў Беларусі гэта ўжо брэнд. Ужо мала хто не ведае гэтага віда мастацтва, бо даже маленькія дзеці, калі бачаць, калі робяцца на нейкіх там фестывалях, мерапрыемствах,
майстар-класы, то яны падыходзяць і кажуць: о, это выцінанка, а мы ў школе такое рабілі. Ну, атрымліваецца ўжо так прыемна, калі яшчэ гадоў 15 назад, 20, то ну, складана было там патлумачыць, што гэта такое, што гэта за від, што, як ён робіцца, то цяпер уже, ну, можна сказаць, там, ну, процентаў только 10, хто не ведае, што гэта такое. А так, і ўвогуле дзеці, вельмі прыемна, што дзеці пачынаюць вучыць сваіх там бацькоў, кажуць, што ой, ты уж не так робіш, это вот трэба так рабіць. І што я заўважыла, што на ўсіх майстар-класах я бачу, што у дарослых уже атрымліваецца, чым у дзяцей. Дзеці больш лаўчэйшыя, яны ўжо ведаюць гэты від мастацтва, яны ўжо ўмеюць выразаць, і ну, гэта вельмі прыемна, канешне. Ну і, канешне, на нашай базе праходзяць вельмі, ну, праводзяцца вельмі много усякіх мерапрыемстваў, семінары, нейкія семінары практыкумы, форумы майстроў выцінанкі, сімпозіумы былі міжнародныя, і увогуле вельмі много майстар-класаў мы праводзім, запрашаем і калег, настаўнікаў, і проста нейкіх аматараў, якім цікавы гэты від мастацтва. Таму на працягу вось гэтых гадоў мы стварылі такую даволі моцную, сур'ёзную базу выцінанкі. Ёсць што паглядзець, што расказаць, што як навучыць. У маладзечынскім музычным каледжы імя Міхала Кляфаса Агенскага зроблена зала выцінанкі, прысвечаная стваральніцы маладзечынскай школы выцінанкі, педагогу многіх беларускіх майстроў Вікторыі Чырвонцавай. Яе твор і пачынае экспазіцыю. Работа называецца «Сусветнае дрэва». Вельмі цікава, як яна працавала. У яе гэта была серыя работ. Гэта была не адна, у яе была серыя. Менавіта гэта лета. Па порам года, по сезонам яна рабіла. І вось менавіта яна спалучала такую нейкую ідэю сімвалічнасці з такім станам, можна сказаць, біялагічным. Яна убачыла ў разрэзе почку, як выглядае почка. І яе гэта вельмі ўразіла. І вельмі падабалася, як у разрэзе выглядае там ці памідорка, ці яшчэ нешта. Вось гэтыя пражылкі, вось яна настолькі як бы была зачаравана вось гэтым такім боскім стварэннем, вось кожнага невялічкага, можна сказаць, аб'екта, што яна вырашыла спалучыць сімвалізм вось з гэтым такім творам боскага стварэння, як бы так. І вось гэты вобраз у яе, гэта ліпавая почка, як ліпа, і ў той жа час гэта як дрэва, будучае дрэва, так, вось будучыя галінкі і карані. І вось менавіта гэта энергія, так, і святло, якое ідзе вось ад менавіта нечага маленькага, якое потым вырастае у вялікае неверагоднае дрэва. Ну, гэта была у яе такая ідэя, серыя такіх работ. Вось. А мая праца, яна звязана з хрысціянскімі святамі, менавіта са святам Воскрэсення Хрыстова. Ну і таксама мне вельмі цікава розныя тэмы, менавіта звязаны з хрысціянствам. Ну, я вось хацела перадаць такі вобраз свята, вобраз вось менавіта такога зяння, так, і вобраз света, святла, якое атуляе ўсіх людзей. Ну і самі колеры, яны адпавядаюць ідэі Воскрэсення Хрыста. Чырвоны – гэта кроў Хрыста, а белы – гэта чысціня, свет і боская моц. Маладзечынскі каледж з'яўляецца адзінай установай у краіне, дзе прафесійна выкладаецца выцінанка. Запрашаем паглядзець дыпломныя работы яго навучэнцаў, якія сталі спецыялістамі дэкаратыўна-прыкладнога мастацтва. Ну, вось першая праца, яна прысвечана творам Францішка Скарыны і называецца «Храм ісціны ўсіх людзей».
Вось менавіта крыж як сімвал Бібліі, хрысціянства і усе нейкія такія асноўныя сімвалы, якія былі ім выкарыстаныя ў Бібліі гравюры. Вось, і такая перапрацоўка, стылізацыя менавіта з карынінскіх гравюр. Наступная работа – гэта вобраз маці-радзіцельніцы, такой вобраз, які быў як у старажытнасці, так і вельмі моцны сімвал хрысціянства, як Божая маці і дзіця. Дзіця у выглядзе света, у выглядзе сонца. І менавіта бакавыя вось гэтыя часткі гэта як сімвал жаночай долі. Так, это вось, можна сказаць, пачатак боскі і пачатак зямны. Наступная работа – гэта сусветнае дрэва. Сусветнае дрэва таксама ў выглядзе крыжа, у выглядзе такога ззяння. Вось, і сімвалы роста, сімвалы ураджая, плоднасці. Вось, і сімволіка боскага пачатку. Наступная дыпломная праца звязана з хрысціянскім святам пальмавай нядзелі ці вербніца. Вось, многа хто кажуць адразу, што не, гэта роспіс. На самой справе вось гэты прыём у выцінанкі называецца выклеянка. Гэта калі паступова накладваецца некалькі слаёў каляровай паперы адзін на другой. Атрымліваецца такой вось эфект як роспіса, так, или эфект такой складанай каляровай гаммы. І вобраз касцёла Святой Ганны ў Вільні, як такая пламенеючая готыка. Гэта дыпломная праца была створана разам з Вікторіяй Нікітаўнай Чырвонцаў. Яна была атрымліваецца кіраўніком дыпломнай працы. Вось, вельмі цікава яшчэ таксама праца дыпломная такога сцэнічнага строя. Дзяўчынка рабіла выразку на льняной тканіне, а потым ужо абшывала кожны элемент асобна, каб ён моцна трымаўся вось на тканіне. Вельмі многа тэм, якія звязаны з нашай беларускай культурай, з літаратурай, з паэзіяй. І менавіта гэта дыпломная праца, гэта песня пра зубра Міколы Гусоўскага. Вось гэта вобраз магутнага волата. І такія цікавыя прыёмы, што выцінанка, яна наклеена на тканіну. Яна не на паперы, так, вось такія эксперыменты з рознымі матэрыяламі, з рознай такой сімвалічнай трактоўкай вобразаў. Вось, даволі такая цікавая, незвычайная праца. І калі глядзець на гэтыя свяцільні, яны чым цікавы, што гэта ўжо таксама не папера, гэта плёнка клеючая, якая выкарыстоўваецца ў наружнай рэкламе. Вось, і такі даволі ўжо даўні дыплом 2004 года, адзін з такіх першых праектаў, калі гэта ўжо нейкі аб'ём, так, выхад у аб'ём і ў такую функцыянальную утылітарную рэч. Вось, такі як два свяцільніка начных, дамавік з дамавушкай. Вось, такой незвычайны праект был у дзяўчынкі. І, канешне, многа дыпломных прац, якія звязаны менавіта з народнымі і хрысціянскімі святамі беларускімі. І тут мы бачым каляды, так, калядкі, вясёлыя святкі. Таксама сама кампазіцыя, яна складаецца з 3 частак, да, з асноўных, з верхняй часткі, дзе Святы Мікалай з дзеткамі, з анёламі, так, вось Віфлеемская зорка. Гэта як сімвал
самого свята. І вось менавіта такая народная традыцыя, калядоўшчыкі, якія ходзяць і носяць з сабой калядную зорачку, пяюць калядкі, бласлаўляюць, атрымліваецца, гаспадароў, да якіх яны прыходзяць. Вось, ну і такое ўсё снежнае, такое ўсё ў такім каларыце, які адпавядае менавіта такому святу зімоваму. Вось. І тут таксама работа звязана менавіта з такімі асноўнымі зімовымі святамі. Гэта вобраз зімовых свят беларускага народнага календара. І цыклы, так, і такія выразныя асноўныя свята, гэта як Раство Хрыстова, так, гэта атрымліваецца Вадохрышча, Грамніцы і Масленіца. Ну, атрымліваецца таксама так, вось такія вобразы, якія цэнтральныя звязаныя з самім святам, і такія сімвалы, якія менавіта являюцца такімі асноўнымі, галоўнымі кожнага свята. Так, калі зверху бачыце выявы Дзевы Марыі і святога Ёзафа з дзіцяткам Езусам і з анёламі, то тут гэта Віфлеемская зорка. Так, то калі мы бачым Вадохрышча, то тут таксама Дух Святы, так, які сыходзіць на ваду, гэта калі хрысціўся, спускаўся як бы голуб на Хрыста. Вось. І Грамніца — гэта грамнічная свечка, таксама вобраз такі ў народнай традыцыі, які як святло боскае. І Масленіца — гэта вось ужо сонейка, вобраз сонейка, якому нашы продкі ў свой час як бы пакланяліся. Вось. Ну і вось, што я расказвала, што вось гэта такі цікавы, незвычайны прыём, калі аздабляліся абразы такімі аб'ёмнымі папяровымі кветачкамі. І вось дзяўчынка, яна як бы за ідэю, за канцэпцыю вось узяла гэту вобраз гэтых такіх папяровых кветак, але вось яна зрабіла ўжо такую вялікую папяровую кветку, купальская кветка, якая адпавядае вось менавіта папараці кветкі, такой таямнічай, містычнай кветкі, якая цвіце толькі раз у годзе на купальні. Гэта дыпломная праца, яна вельмі цікавая тым, што як бы здаецца проста такім раслінным дэкорам, но на самой справе, і назва то і росквіт, так, росквіт, но на самой справе гэта вобразы зельніц, жанчын, якія збіралі лекавыя зёлкі і якія лекавалі людзей гэтымі зёлкамі. І менавіта тут прадстаўлены лекавыя зёлкі, якія найчасцей выкарыстоўваліся ў народнай медыцыне. І вось гэта такія, можна сказаць, знахаркі, так, вось зельніцы, якія лекавалі людзей сваімі як бы такімі ведамі, так, і вось менавіта вось гэтымі раслінкамі. Ну і тут бачыце шыпшына, і тут і ліпа, ну тут много-много кветачак, якія адпавядаюць вось нейкім лекавым зборам, якія лечаць розныя хваробы. Вось на самой справе вот такая прыгожая праца, вось адсылка к такой нашай народнай медыцыне. Вось. Ну і вось гэта работа такая тоже вельмі далікатная, зроблена з такім, можна сказаць, ювелірным майстэрствам. Это дзіцячы фальклор, загадкі. Загадка напісана словамі, а ўжо адгадка — гэта вобраз, які як бы быў выразаны. Ну і вельмі такая была цікавая гісторыя, калі прыязджала до нас прафесар японская, і яна зацікавілася гэтай работай, яна яе доўга разглядала, а потым прасіла, каб мы патлумачылі. І, канешне, самае складана гэта было вось патлумачыць вось гэту ніжнюю загадку. Сітуліцы, метуліцы, ні сяла, ні вуліцы. Вось мы паламалі галаву, як жа ж її перавесці, і бедная пераводчык таксама ёй было вельмі складана. Вось, ну, адгадка — гэта вулей і пчолкі. Вось. Ну і батлеечка, так, батлеечка, бачыце, яна сам тэатрык, ён зроблен даволі такі класічны варыянт, так, вось такі двух'ярусны дамок
з дзвёркамі, на якіх бачыце вобразы анёлаў у тэхнікі выцінанкі. І ўнутраная частка, яна зроблена цікава, што верхні ярус гэта варыянт вось менавіта лялек папяровых, якія аздоблены элементамі выцінанкі, а ніжні ярус ужо больш традыцыйныя вобразы, такія як бы створаныя як аб'ёмныя лялечкі. І што хацела б яшчэ адзначыць, што старажытная батлейка і тыя, што захаваліся старажытныя батлейкі, яны таксама ёсць аздабленне выцінанкай. Часцей за ўсё гэта былі даволі простыя нейкія такія узоры, але яны клеіліся ўнутры на батлеечку, вось менавіта на створачкі клеіліся. І з гэтым такім тэатрыкам, з гэтым дамком на каляды мужчыны ў асноўным хадзілі па хатах і таксама вось калядавалі, паказвалі вось гэта прадстаўленне такое, якое было звязана з нараджэннем маленькага Езуса Хрыста. І верхні ярус гэта як нябёсы, так, тут святое сямейства, анёлы. Вось гэта мудрацы маглі тут хадзіць, а ўжо ніжні ярус гэта ўжо тое, што датычыўся менавіта такога света чалавечага, і часцей за ўсё вось менавіта калі прадстаўленне было пра цара Ірада, то таксама там быў цар Ірад, там была смерць, там быў чорт. Ну, атрымліваецца, ўсе такія больш адмоўныя элементы, они былі ўнізе, у ніжнім ярусе. Летась у серыі «Фальклорныя скарбы Беларусі» была выдадзена кніга з беларускімі прыказкамі пад назвай «Добрая прыказка, як да мяшка прывязка». Тэксты прыказак ілюстраваныя выцінанкамі нашых майстроў, у тым ліку Лізаветы Чырвонцавай. Я б хацела вам паказаць гэтыя работы, якія былі выкарыстаны ў гэтай кніжкі. Вось менавіта хто дбае, той і мае, так, ось менавіта тыя, хто працуюць, тыя і маюць. Ось. Беларускія прымаўкі, гэта свая хатка, як родная матка. Вобраз анёла ці вобраз маці, якая апякуецца усёй сям'ёй і роднай хаты. Калі Бог не дасць смерці, дык не возьмуць і чэрці. Ну, такі вобраз абароны Божай. Будзе дождж, будуць і грыбы. Так. Быў бы хлеб, а мышы збягуцца. Так, дакладна ўсім бацькам. Малыя дзеткі спаць не даюць, а вялікія жыць. Каб рыбку есці, трэба ў ваду лезці. З пекла ды ў агонь. Варона з куста, опять на куст. Ну, гэта для маленькага роста людзей. Маленькі сабачка да веку шчаня. Ну, всякія чалавечыя хібы таксама, яны з дурным сварыцца, як з вадою біцца. Гэты правоз, а той пракос. Зямля святая усіх зраўняе. З кім спазнаешся, такім і станешся. То галава з лупку, а розуму з бубку. Тут баран б'ецца з жукамі. Які пачатак, такі і канчатак. Так, што пасееш, так, то і пажнеш. Паміж ліханькам і горанькам. Праз аднаго барана увесь статак паганы. Радня, як свіння да каня. Хто два зайцы гоніць, ніводнага не здагоніць. Дзе цесна, там і пацешна.
Бяда па бядзе, як па нітачцы ідзе. Байка з камара вырасце на вала. Ну, гэта яшчэ не ўсё, іх яшчэ там больш. Там яшчэ ў гэтай кніжкі ёсць работы маёй сястры Наталі Львовны Чарвонцавай і маёй племянніцы Канстанцыі Герасіменка. У кнізе «Беларуская выцінанка. Традыцыі і сучаснасць» доктар мастацтвазнаўства прафесар Яўген Сахута піша пра Лізавету Чырвонцаву. Арыгінальны праект майстрыхі – серыя жаночыя вобразы майго роду, у якім яна спалучыла фотаздымкі з выцінанкай. Беласнежная, ажурная акаймоўка надае старым фота асаблівую глыбіню, пранікнёнасць, загадкавасць і сімвалізм. У меня быў праект жаночыя вобразы майго роду, і я выкарыстоўвала выцінанку як, ну, можна сказаць, як дадатковы элемент для фота. Фота рабіла ці сама, ці вось брала менавіта фота старажытнае, як вось мамы маёй ёсць такая фатаграфія дзіцячая. Гэта адзіная фатаграфія, якая засталася пасля вайны. Гэта фота зрабіў яе тата, мой дзед. Яна вельмі добра памятала вось менавіта такое зусім ранняе сваё дзяцінства, бо гэта апошні раз, калі яна бачыла свайго тату. Ён яе прыгожа апрануў, вось купіў ёй такі маленькі гадзіннічак на руку і павёў яе ў атэлье і фатаграфаваў атэлье. Яна памятае гэты вось момант, як яна стаяла там на гэтым зэдлічку і яе фатаграфавалі. Ну і вось эта фатаграфія, яна захавалася ў такім разорваным стане, бо снарад трапіў у хату і там усё амаль згарэла, але вось паспелі яны выратаваць нейкія фота. І гэта фота засталося вось менавіта як такая памяць о матулі. Ну і вось я зрабіла такі вобраз крылы душы. Менавіта гэта яе такі чысты дзіцячы погляд на свет, які застаўся вось з самого яе дзяцінства, і яе вялікае сердце. Мне здаецца, вельмі добра як бы была раскрыта ідэя яе як бы жыцця. Вось праз гэта фота і праз гэту работу. Чым маладзечанская выцінанка адрозніваецца ад другіх, можа быць, ну, як сказаць, напрамкаў, так, ці нейкіх рэгіянальных асаблівасцяў, тым, што, па-першае, ўсё-такі ёсць у кожнай працы ёсць вельмі глыбокі сэнс, закладзены ў кожную кампазіцыю. Потым спалучэнне, можна сказаць, прафесійны такі падыход, спалучэнне станкавага мастацтва з традыцыйным мастацтвам, захаванне нейкіх такіх традыцыйных асноў арнамента беларускай культуры і ў той жа час вельмі многа такіх пошукаў, эксперыментаў з новымі матэрыяламі. Усё захоўваючы тое, што я казала раней, атрымліваецца, што новыя матэрыялы, але перавод вось гэтай нашай традыцыйнай выцінанкі ўжо ў нейкую сучаснае такое рэчышча. Гэта прымяненне ў дызайне, у розным дызайне, так у дызайне адзення, у дызайне афармлення прасторавым, так, это могуць быць упрыгожванне нейкіх мерапрыемстваў ці увогуле, ну, гэта ўжо некая віртуальная рэч, так, вось як недаўна з намі супрацоўнічала цікавая вельмі дзяўчына Юлія Цуркунова, якая зрабіла віртуальную галерэю з выцінанкамі менавіта маладзечанскіх майстроў. Некалькі у яе праектаў ёсць, дзе можна і пахадзіць у галерэі і таксама вось менавіта з віртуальнымі тымі акулярамі. Там можна там і пахадзіць у прастранстве, пачытаць, як бы азнаёміцца і пагуляць. Ну, атрымліваецца, што вось такі цікавы праект быў. Ну, атрымліваецца, што такія эксперыменты, ось мы заўсёды нешта новае прыдумаем.